Отца и Сына и Духа Святого. Амен. Пан с вами. И с Духом Твоим. Дорогие братья и сестры, интенция этой святой мши. Просим Божого благословения и заступництва Найсвятейшей Панны Марии и всех святых для працовников лесной господарки у день професійного свята. Ми ведаем, что так само патроном и працовников лесной господарки, поляўнічых весь святый Губерт. Мы молимся про его заступництво. Так, стараются каждый год заказывать святую мшу. Треба, каб зрабілі харонгу святого Губерта, так и носили в процессе. Это же было так было бы вельми пригоже, тем больше, что есть уже подобные хоронги довольно шмат, поэтому это было вельми добро. Ну, але это мое такое натхнение на будущее. Не то, что завтра уже начнем шить, нам орган треба купить. Вот, это тут уже але с часом. Молимся так само в интенции членов Ружи Мати Божией Шкаплерна и Ружи Слуги Божьего Отца Фабияна. Молимся за их семьи, хай Пан Бог благословляє. Опеки Мати Божией, здоровления хворых, Божьей ласки, худшейшего выздоровления для казацкой Альжбеты, даров Духа Святого для лекаров. Божьего благословления, опеки Панны Марии, здоровья для Михала и Ярины Бурдукевич. Божьего володарства просим для Збыслава, Каролины, Тадеуша, Станислава и Казимира. Пира просим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли сложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу всемогутному. И вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, для великой хвалы Твоей. Пане Боже, володару небесный, Боже, Ойже всемогутный, Пане Сыне, Отце народный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, які яриш на себе грехи і світу, смилуйся над нами, які яриш на себе грехи і світу, прими моление наше, як
Боже, Ты все наказы святого закону засновав на любові до Тебе і ближніх. Дай нам силою завсёды виконувати Твою волю, каб ми могли досягнути життя вічного праз Пана нашого Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вічные. Аминь. Читанне кнігі пророка Амоса. Паслухайце гэта вы, што ўціскаеце ў Бога і даводзіце да галечы беднага. Вы, якія кажаце, калі ж мяне час маладзіка, каб мы маглі прадаваць хлеб і шабат, каб маглі адчыніць засекі, паменшыць меру, павялічыць цану сікля і ашукваць няправільнымі вагамі, каб купляць бедных за срэбра і убогіх за пару абутку і прадаваць высілкі збожжа. Пан пакляўся гонарам Якуба, што ніколі не забуду ніводнага з іхніх учынкаў. Гэта Слова Божае. Хваліце Пана, які узносить у Бога. Хваліте Пана, які узносить у Бога. Хваліте слуги Пана, хваліте ім'я Пана. Нехай буде ім'я Пана благословлено, теперь и навеки. Хвалите Пана, який узносить у Бога. Возвышенный Пан над усіми народами, понад небесами слава Ягоная. Хто подобний до Пана Бога нашого, який живе на вишинях, який схиляється, каб поглядеть на небо і землю. Хвалите Пана, який узносить у Бога, який подимає бідного з пилу, і со сміття зносить у Бога, каб посадить його з вельможами, з князями його народа. Хвалите Пана, який узносить у Бога. Читання першого послання святого апостола Павла до Тимофея. Умилований, перш за ўсё я закликаю, каб прошенні, молитвы, просьбы об заступництве и подяки узносились за ўсіх людей, за королев и за ўсіх, кто мае ўладу, каб мы могли вести спокойное и тихое жыццё во ўсёй побожности и годности. Гэта добра і прыемна ў очах збаўцы нашага, Бога, які хоча, каб усе людзі былі збаўлены і дайшлі да пазнання праўды. Бо адзін Бог і адзін пасрэднік паміж Богам і людзьмі, чалавек Jesús Христос, які аддаў сябе самога на водкуп за ўсіх іх сведчання, абвешчанае ў адпаведную пару, дзеля чаго я прызначаны прапаведнікам і апосталам, кажу праўду і не хлушу, настаўнікам для язычнікаў у веры і праўдзе. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя,
Весця ягоным убоством. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с духом твоим. Читание Святого Евангелия поводле Луки. Хвала Тебе, Господи. Я буду читаць даўжэйшую версію Евангелия, але хай гэта будзе, што нам у вас ёсць на гэтым. У той час казаў Езус сваім вучням: адзін багаты чалавек меў эканома, на якога данеслі яму, што растрачвае маёмасць яго. І, паклікаўшы яго, сказаў яму: што гэта я чую пра цябе? Зрабі справаздачу з кіравання свайго, бо ўжо не можаш быць эканомам. Тады эканом сказаў сам сабе: што мне рабіць, бо гаспадар мой адбірае ў мяне кіраўніцтва домам. Капаць не маю сілаў, жабраваць саромеюся. Ведаю, што зрабіць, каб людзі прынялі мяне ў дамы свае, калі адхілены буду ад кіраўніцтва домам. І, паклікаўшы кожнага паасобку даўжнікоў свайго гаспадара, сказаў першаму: колькі ты павінен гаспадару майму? Той сказаў: 100 кадзяў алею. І сказаў яму: возьми сваю распіску, сядай хутчэй і напішы 50. Потым другому сказаў: а ты колькі павінен? Той сказаў: 100 кор пшаніцы. І сказаў яму: возьми сваю распіску і напішы 80. І пахваліў гаспадар несправядлівага эканома, што ён разумна ўчыніў, бо сыны гэтага веку мудрэйшыя за сыноў святла ў адносінах да свайго пакалення. І я кажу вам: здабывайце сяброў сабе нікчэмнай мамонай, бо калі яна пра мяне прынялі вас у вечныя шатры. Верны ў малым і ў вялікім верны, а несправядлівы ў малым, несправядлівы ў вялікім. Таму калі вы ў нікчэмнай мамоне не былі верныя, хто даручыць вам сапраўднае? І калі ў чужым не былі верныя, хто дасць вам вашае? Ніякі слуга не можа служыць двум гаспадарам, бо ці аднаго будзе ненавідзець, а другога любіць, ці аднаго будзе моцна трымацца, а другім пагарджаць. Не можаце служыць Богу і мамоне. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Сядьце, калі ласка. Паважаныя, першае чытанне з кнігі прарока Амоса, які мы сёння пачулі, дае нам вельмі ясна зразумець тэму сённяшніх чытанняў таго, што Езус хоча нам сказаць пра тое, што мы пачулі праз Божае Слова. Бо Божае Слова галоўнае для нас. Яно павінна стаяць на першым месцы, но паказвае, як па-сапраўднаму жыць трэба, бо часамі чалавек і разумее, вроде бы, збольшага ўсё. Але калі ўнікае ў Божае Слова, то гэтае разуменне становіцца яшчэ большым. То есть Божая ласка дзейнічае ў чалавека. Нават калі неверуючы чалавек пачынае пазнаваць Бога, Бог яму адкрыецца рана ці позна і даволі хутка. Бог адкрыецца чалавеку. То есть галоўнае захацець пазнаць Бога. Захацець. Вось гэтае слово захацець вельмі важнае. Пажадаць пазнаць Бога. Я жадаю, я хачу, каб Бога пазнаць, хоць чуть-чуть адкрыць да сабе. І калі чалавек пачне ў гэтым кірунку хоць рабіць маленькія крокі, Бог адкрые яму сябе. Бог адкрые не толькі сябе, але таямніцу малітвы, таямніцу належнага жыцця. Бог адкрые. Дзеля гэтага існуе і касцёл, дарагія браты і сёстры. Дзеля гэтага існуюць месца культу, куды мы прыходзім. Але мы прыходзім, бо мы хочам сюда прыйсці. Вось, трэба зрабіць гэтае пачуццё
хочам. Вось мы хочам сюда, не праз сілу ідзем сюда, а не нават праз прывычку. Але што мы хочам, нам гэта падабаецца. Мы адчуваем сябе тут добра, можам так нават сказаць. Вось гэта, да гэтага схіляе сённяшняе чытанне, асабліва першае чытанне. Хоць там рознае бывае, кажа аўтар, прарок Амос ад імені Бога, прамаўляе да Ізраіля і гаворыць, што вы тут, вы адно жадаеце, каб хутчэй субота закончылася, то есть святы дзень, бо нам трэба таргаваць. То есть не, и кажут, наслаждаются святостью святого дня, молитвою у святый день, быццём близко Бога, а им скорее трэба таргаваць. Вроде бы нічога дрэннага ў гэтым нема. Ну, чалавек хоча зарабіць, хоча так вот это, хоча здабыць нешта, вось чым хутчэй, але душу і душу сваю укладае ў той заўтрашні дзень, бо заўтра распачне таргаваць. І думае пра гэта, так ён будзе стаяць на малітвы, і ўсе думкі будуць скіраваныя, як паеду, як буду таргаваць, якія, як кажуць, палажу вагі на вясы, бо тут гаворыць, што вы нават неправільныя вагі ложыце. Вы знаеце, што гіркі па розныя кілаграмы раней былі, так там одна гірка не кілаграм важыла, например, а 950 грамм, так? Ну, и что это значит? Положил, а там написано 1 килограмм, да. И тут уже на 50 грамм, ну, як подманывают, бывает часами, коли помните в магазинах, такие, ну, напевно, неправильные были весы, ну, я не могу говорить. Але ашуквали, рабили вот гэтыя ваги лягчэйшымі, ці цяжэйшымі іх рабілі, лягчэйшымі больш рабілі, каб вот ашукаць, каб падмануць людзей. То есть бачым, што Христос хоць і пахваліў эканома, але ён так сказаў такія цікавыя словы у адносінах да гэтага пакалення. Вот, яны больш праворныя у адносінах да свайго пакалення, да. Вот, мудрэйшая за сыноў святла у адносінах да свайго пакалення, то есть як бы да сабе падобных, да сабе, яны так абманваюць, яны у сваім гэтым, жывучы ў сваім, это не то, што Христос хваліць іх, што яны вот добра робяць, што абмана, потом ён гаворыць, што вось гэта, ну, это не добра абсалютна, але вось яны, бачым, якія яны праворныя ў гэтым, ось каб зарабіць, каб яны ўсё зробіць, каб зарабіць, каб прыумножыць, каб гэта. Але гэта не добра. Гэта не добра, нема благаславлення ў гэтым. То есть Бог скіроўвае увагу на тое, што чалавек, раз святы дзень, значыць, гэта павінен быць на першым месцы святы дзень. Я, памятаеце, можа, не памятаеце, говорю, што мы рыхтуемся, калі ў нас нядзеля, ёсць святая імша, мы заранее планируем и ведаем, что гэта основа нашага тыдня. И вось до гэтай падзеі, до святой імшы мы падстройваем усю нашу штодзённасць, усё наше быццё, увесь наш тыдзень, каб мы на гэтую святую імшу абавязкова попали. Альбо таксама едзе чалавек кудысьці адпачываць, ці яшчэ што, і ўжо загадзя ведае, што там касцёла нема, там не будзе дзе схадзіць на святую імшу. А нават калі там і будзе касцёл, ён прыедзе, пацікавіцца, нават не пацікавіцца, чы быў, чы не быў, яму галоўнае, кажуць, вось, ну, вот там, буду аддыхаць, вот, і тое. То есть галоўнае вот тое, што штодзённа, то есть насколькі на першае, гэта, знаеце, для ўсіх, это кожнаму з нас трэба рабіць рахунак суменню гэтым, бо Слово Божае не скіраванае толькі там да некаторых людзей. І Христос скіроўвае яго да ўсіх, і калі я гавару, таксама я скіроўваю Слово Божае да самого сябе, бо іначай гэтае Слово Божае нікчэмнае будзе, у пустоту можна гаварыць усё гэтае, скіроўваю да сябе, як і раблю рахунак сумлення, ах, ты як ставіш Бога у нядзелю, чы ён сапраўды
для цябе Бог у нядзелю, і нядзеля табе вельмі важна. І чаму яна важна для цябе? Чаму дзень важны? У цябе есть час, калі ты становішся на малітву у дзень. Гэты час вельмі важны, бо ты спатыкаешься з тым, каго цэніш найбольш, то есть Бог хоча, каб вось такія адносіны былі. То есть нездарма Христос, памятаеце, такое сказаў, калі што хто ставіць вышэй за мяне свайго жонку, мужа, дзяцей, сясцёр, братоў, усё маёмасць сваю і нават сваё жыццё, ён недастойны мяне, недастойны быць маім вучнем. Вось гэтыя словы павінны турбаваць нас у нейкім сэнсе. Это не значыць, што мы адракаемся ад усяго гэтага. Але хто на першым месцы павінен у нашым жыцці? І нашае жыццё як павінна складацца? Як мы павінны адносіцца да часу, які прысвечаны Пану Богу, да дня, які прысвечаны Пану Богу, да малітвы, да нейкіх нашых адносін, не загружаць сябе там цэлы дзень, вось мы будзем маліцца цэлы дзень, так далее і таму падобнае. Не загружаць, так, але мы ведаем, што ў нас вось гэты час есть, вось гэтая хвіліна, якая на адносіны з Богом, на малітву, вось гэтая хвіліна есть на тое, на што тычыць Пану Богу, вось гэта есть, што тычыць Пану Богу. І для нас гэта вельмі святое, і для нас гэта асаблівае. І мы поэтому мы не можам, ай бы скорей закончылася гэтая малітва, бо ай бы скорей закончыць, вось трэба гэта прачытаць, ай бы скорей закончыць, бо трэба мне гэта рабіць. Хацелася, каб мы зразумелі вось гэтую ідэю, якую хоча перадаць сёння Святое Пісанне. Не пераскокваць над Божым, не клапаціцца поза Божым больш, чым пра Божае. То есть Божае есть Божае. І тады, напэўна, стане ўсё на сваё месца. Гэта і так на пачатку я сказаў, хто пачынае шукаць Бога, Бог дасць сабе знайсці. Пачынае шукаць ценнасць малітвы, Бог дасць табе знайсці ценнасць малітвы. Пачынаеш шукаць сабе, я не ведаю, ценнасць малітвы ў цішыні, адарацыі, Бог дасць табе знайсці, калі ты шукаеш гэтага. Калі ты прагнеш, не прыходзіш так, бо трэба, каб пабыць, трэба адбыць, зайшлі да касцёла, як імша будзе даўжэйша, трэба ўцякаць. Я разумею, там часамі аўтобус не будзе чакаць, калі ёсць там такая магчымасць. Але калі я прыйшоў, значыць, я прыйшоў памаліцца, я прыйшоў быць на імшу. Я хацеў бы скіраваць ваш позірк на вашых, можа, бабуль, бацькоў. Я заўсёды ўспамінаю вашу малітву ў Дзеревной, бо мне многа расказвалі, якая была. Не толькі пра Дзеревную, мне пра, калі быў у Воложыні, калі расказвалі пра малітву ў Вішнева. Ужо як нядзеля, як прыйшлі ў касцёл, там ужо не клапоціцца, калі яны выйдуць з касцёла. Некалі выйдуць там, ці праз 2 часа выйдуць з таго касцёла, ці праз 3 часа выйдуць з таго касцёла. Але ўжо яны там моляцца, і ўсё, пасвяцілі гэты дзень Пану Богу. Прысвяцілі гэта, яны ішлі далёка, ішлі да гэтага касцёла, дзяцей за сабой цягнулі, дзеці былі нецярплівыя, яны не ведалі, чаго яны туды ідуць. Слухаць ксяндза, які гаворыць, нічого ніхто не панімае там да канца, і так далее, і таму падобнае. Але людзі разумелі, ты будзь у касцёле, ты насычайся ў касцёле прысутнасцю Богам, прысутнасцю найсвяцейшага сакраменту. Тут асаблівая прысутнасць Бога есть у касцёле, бо тут ёсць найсвяцейшы сакрамент. Як бы нас не крытыкавалі, што там касцёл, гэта Христос сказаў усюды. Тут святыня, тут асаблівая прысутнасць Бога, тут прысутны цела Езуса Христа, найсвяцейшы сакрамент. Вось што самае такое ценнае, што ёсць у касцёле, і мы калі прыходзім сюда, насычаемся вось гэтаю прысутнасцю. Нават, можа, часамі да канца не разумеем, ніколі не зразумеем Бога, гэта 100%. Ніколі да канца не зразумеем усё, гэта 100%, але
насычаць свой розум, сваю душу прысутнасцю Бога. Калі гэта чалавек робіць праз малітву, праз прысутнасць каля Бога, тады душа насычаецца, цела насычаецца. І тады ўсё становіцца на свае месцы. І тое, што зямное, становіцца на сваё месца. І кажуць, калі пачынаеш эканоміць час на Бога, эканоміць час на Бога і на Божае, эканоміць і за счет Божага нешта рабіць, то тады ні на што часу не хваціць. Ні на што, абсалютна. І сколькі бы не зарабіў мамоны, бо мамона – гэта сімвол матэрыяльнага недастатку, але матэрыяльнага грошай і рознага матэрыяльнага дастатку, і яе заўсёды будзе мала. Вы скажыце мільярдерам, што ці яны ці ім дастаткова грошай. Яны скажуць мала. Ніхто не скажа ім дастаткова. Мало, мало. Поглядите, сколько войнов идет, что вы думаете, войны идут это? Просто так? Не, все за гроши, все не накрались. Альбо за много украли, и треба списать. Потому что треба начать войну, треба сделать некий пожар, треба нечто развалить, разрушить, как не могли посчитать, как было знищено, бо настолько много всего украли уже. Бо тут, когда война началась, это значит, вельми много украли. Вельмі много, і калі гэта ўсё выкрыецца, будзе беда вялікая. Поэтому тут гэта ўсё, то есть чалавек, как говорится, не наесться, бо Бога адкінуў Божае, поэтому ёсць ось такая праблема ў чалавецтва, бо адкінуў Божае, бо не паставіў Божае павышэй, бо калі ты маеш Божае, то ты наясіся, бо табе будзе дастаткова і многа, і дастаткова і тое, што маеш, будзе дастаткова заўсёды. А калі адкідаеш гэта, поэтому, паважаныя, задумаемся, сённяшняе Слово Божие якраз схіляе наш позірк на вось гэтую справу, на справу, дзе Божае знаходзіцца, насколькі яно ў цябе ў душы знаходзіцца, і што ты робіш, каб яго паставіць на сваё месца. То есть, дзе знаходзіцца, калі ты, гэта рахунак сумлення, і калі ты адчуваеш, што знаходзіцца не там, як яго на месца паставіць? Як Бога паставіць у сваім жыцці на адпаведнае месца? Вось тут, у гэтым выпадку, мы часамі клапоцімся пра другіх, як это другім паставіць Бога на сваё месца. Не, дарагія, клапоцімся пра сябе, калі у нас Бог на сваім месцы, у нашым жыцці і ў нас, і у нашым часе Бог на сваім месцы, і гэты час сапраўды радасны час, радасны, гэта яшчэ слова ёсць, радасны час прабывання з Богом. Тады ўсё навокал нас будзе там, дзе трэба. Усё будзе там, дзе трэба. Чаму таксама Езус сказаў, прасіце валадарства нябеснае, а ўсё прасіце Духа Святога, говорыць, а ўсё астатняе будзе вам дададзена. Усё астатняе будзе дададзена. Прасіце Духа Святога. Усё астатняе дададзена, гэта вялікая тайна. І вялікая, такая, не то што тайна, але вялікая, над чым трэба задумацца. Вялікая, над чым трэба задумацца. І пастараемся, бо да гэтага скіроўвае сённяшняе Евангелле і пра тых двух гаспадароў, калі гаворыць, і пра ўсё. То есть, это для нас, для хрысціянаў, напэўна, да гэтага трэба праз веру дайсці. І сколькі будзем ісці, невядома, але трэба ісці праз веру. Не таптацца на месцы, але ісці наперад праз веру, дабываць гэта ўсё. Тады, калі зразумеем Бога, тады мы адчуем, што сапраўды жыццё мае радасць. А так будзем хадзіць всё время смутныя. Амен. Вызнаем нашу веру, веру в адзінага Бога,
пятого будешь молиться вот этот раз, и Тебе просим, выступай, Господи, молимся, Тебе просим, выступай, Тебе просим, Тебе просим, потом благодарство Божие, Тебе просим, выступай, Господи, после номера 5. До нашего Небесного Отца, праз последнего Его милованного Сына, вознесем супольные молитвы и просьбы. Молимся за святого Отца, каб його авторитет був моцною підтримкою для людей, які шукають правди. Тебе просим. Молимся за кіраўнікоў нашей краіны, каб яны кіраваліся прынцыпамі справядлівасці і добра. Тебе просим. Молимся за людзей, якія шукаюць праўды, каб яны знайшлі яе ў Езусе Христе. Тебе просим. Молимся за хрысціянскія сем'і, якім пагражае развод, каб яны знайшлі дапамогу ў Христе, які благословіў іх сужэнства. Тебе просим. Молимся за вайскоўцаў, каб, выконваючы свой абавязак перад айчынай, яны не забываліся пра свае рэлігійныя абавязкі. Тебе просим. Просим Божьего благословлення, заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі і ўсіх святых для працаўнікоў лясной гаспадаркі ў дзень прафесійнага свята. Тебе просим. Молимся ў інтэнцыі членаў Ружы Маці Божай Шкаплернай і Ружы Слугі Божага Отца Фабіяна і іх сем'яў. Тебе просим. Опеки Маці Божай, аздараўлення хворых, Божай ласкі, хутчэйшага выздараўлення для казацкай Эльжбеты, дароў Духа Святога для ўрачоў. Тебе просим. Божьего благословления, опеки Панны Марии, здоровья для Михаила и Арины Бурдукевич. Тебе просим. Владарства Божьего для Збыслава, Каролины, Тадеуша, Станислава и Казимира. Тебе просим. Молимся за нас, собранных у імя Пана, каб наша вера ўсё больш умацоўвалася и приносила трывалы и прыгожы плён. Тебе просим. Святло Духа Святого для тых, ад каго залежыць спыненне войнаў. Акунаем у сэрца Езуса ўсіх людзей, несправядліва пакрыўджаных, несправядліва асуджаных, людзей невылічальна хворых. І я малюся і прашу Бога, молімся мы за ўсіх нашых ахвярадаўцаў. Прашу для іх благасловлення, Божых ласк у штодзённасці. Цябе просім. Пачуй нашыя, Пане, молитвы и дапамажы нам выконваць Твою волю ў штодзённым жыцці праз Христа, Пана нашага. Амен. Сядайце.
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу и ахвяру принял Бог и Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Милосердный Боже, ласкаво прими дары своего люду, и учеников у наисвятейшем сакраменте мы отримали ласки, яких синовним довером прагнем праз Христа Пана нашего. Амин. Пан з вами. И с Духом Твоим Угору серці. узносим их до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Справді годна гэта і справедлива, слушна і збавенна. Каб ми заўсёды ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы і Ойча всемогутный, вечный Божа, Твоя безмежная слава выявилася ў тым, что Ты своею Божою моцею пришел на допомогу людям и про своего Сына, який став чоловіком, вызволил нас от вечной смерти. И таким чином усім, кого загубил грех, вернув життя про смерть нашого Пана Єзуса Христа. Раз Його Твою велич прославляють хори аньолов, які завсёды радуються перед Твоим обличчям. Просим, каби наши голоси долучилися до их, разом з ними скликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит во имя Пана, осанна на вышинях. Справді, Божа, Ти святий, справедливо хвалить Тебе все Твое створение, бо про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действенную эмоцию Духа Святого, Ты все оживляешь, освячаешь и неоспинно збираешь народ свой, как от сходу солнца и до заходу, схода в имени Твоему чистую ахвяру. Тому едности з усім Костелом у перший день тидня, коли Иисус Христос у воскрес и спаслав на апостолов Духа Святого. Праз Христа покорно молим Тебе, Пане, освяти моцаю Духа Твоего гэтыя дары, якія мы принесли Табе на ахвяру, каб стали сеяны телом и кровью Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Подобным чином по вечері узяв келих і подяку Табі складаючи, благословив і подав своїм учням, кажучи: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келих крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе проліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць».
Это великая таємниця веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Пане, успоминаючи збавчую муку Твоего Сина, а так само Його чудовне воскресіння у небо в шесті, чекаючого другого прийстя, з подякою складаємо Тобі эту живую і святую ахвяру. Узглянь прощим на дар Твоего костела и прими его як ахвяру, якой Ты пожадал быть умилостивлены. Дозволь, каб мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинит с нас вечным даром для Тебе, каб мы змогли отрымать спадщину с выбранниками Твоими, найперв Найсвятейшей Панной, Богородицей Марией, со святым Юзефом и ее обранником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, святыми архангелами Михалом, Рафалом и Гавриэлем, святым Казимиром и благословленным отцом нашим Фабияном, и всеми святыми, про заступництво яких мы сподяемся на Твою неостомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання принесе всему свету упокой и избавление. Будь ласкавым отцовать у веры, любови костел Твой, який пилигримує на землі со слугой Твоим папом нашим Львом XIV, біскупом нашим Юзефом, з усіми біскупами, всім духовенством і всім народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбы в этой семьи, яка по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Отче, ласкаво з'єднай з собою всіх розсіяних по світі дітей Твоїх, наших померлих братов і сестер, і усіх, хто в ласці Твоей дійшов з этого світу, милостиво прими володарство Твое, где и мы сподяемся быть, к образам зими завсюди радоваться Твоей хвале, праз Христа Пана нашего, праз якого даруєш свет усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Памятаючи избавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы до всяляка неспокою. Чекали исполнение счастливой надеи, престя збавцы нашего, Иисуса Христа. Бо Твое владарство и мощь, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважая на грехи наши, или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, ки живешь и володаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Супокой с Тобою, супокой с Тобою. Поєднання тіла і крові Пана нашого Ісуса Христа. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу,
Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленный, покликанный на вечеру ягоную. Пане, я не вартый, как ты увайшел до меня, але скажи только словом, и будет оздоровлена душа моя. За вечность
Боже наш Ойче, заўсёды падтрымлівай Твоей дапамогаю тых, кого узмацняеш сваім сакраментам, каб мы, дзякуючы таямніцам, якіх удзельнічаем, спазналі ў нашым жыцці плён адкуплення. Праз Христа Пана нашага. Амин. Сідайте, калі ласкаю. Святый Арханёле Михале, беражы нас у змаганні, будь нам обороною, супраць спакусаў і пастак духа, покорно просим, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска небесного, моцаю Божаю скинь пекла сатану і іншых злых духаў, якія нас у душаў снуюць па свеце. Амин. На гэты тыдзень у нас 23 числа ва ўторак успамін святого Піо з Петральчыны святара і 27 верасня ў суботу успамін святого Вінцэнта де Поля святара. 29 верасня, у наступны панядзелак, не заўтра, у наступны панядзелак у нас свята святого Михала Арханёла, апекуна Мінска-Магілёўскай метраполіі, святого Габрыэля і Рафала Арханёлаў. Учора распачалася навенна да святого Арханёла Михала. Ёсць магчымасць, у нас ёсць і малітоўнікі да святого Михала Арханёла, можна набыць і маліцца эту навенну. Там ёсць шмат прыгожых малітваў. У каго есть, вы, напэўна, купілі, паглядзіце. Там ёсць малітвы, даволі моцныя малітвы да святых анёлаў, якія можна і кожны дзень памаліцца. Не толькі так, вот, калі мы успамінаем святого Арханёла Михала, весь моцныя малітвы сапраўды. Мы павінны пра гэта задумацца, што у нас ёсць шмат дапаможнага матэрыяла ў нашым жыцці, духоўнага матэрыяла, каб мы не шукалі дзесьці там непонятно чаго і адкуль. Есть матэрыял. І клопаты чалавек мае ў жыцці з духоўнасцю, нешта творыцца непонятнае. Есть малітвы да Михала, есть малітвы да Рафала Арханёлаў, да святых анёлаў, ахоўнікаў, заступнікаў. Сапраўды, і можна іх пачытаць, а можна сваімі словамі. Гэта вялікі наш заступнік. То есть мы карыстаемся з дапамогі нябеснай. Карыстаемся, стараемся карыстацца. Заклікаю кожнага з нас гэта чыніць. Святая імша ў Столбцах у панядзелак у 19 гадзін, у аўторак у 9, у сераду у 9, у чацвер 19, і ў пятніцу 19, у суботу 9:19. У нядзелю, як заўсёды, можа і будуць якія дадаткі ці змены, калі ласка, можна сачыць за раскладам, што ў вайберы падаецца і так далей. Узгадваю пра тое, каб дзеці прыходзілі на катэхезу. Старайцеся задбаць пра гэта, то есть найдзіце ім час на Бога. Час мы находзім ім на рэпетытараў розных, на тое ці сёе, на секцыі мы час знаходзім, а вот час на Бога не знаходзім. Потом прыходзіць хвіліна, ані рэпетытары, ані секцыі, нічога патрэбна не будзе і Бога не будзе. То есть можа чалавек застацца ў разбітага карыта. Поэтому будзем уважлівы на нашу штодзённасць, на нашае жыццё, што мы выбіраем найперш, што патрэбна найбольш нам у жыцці. Стараемся. Я заахвочваю купляць новы нумар часопіса «Аве Марыя». Цікаўцеся навінамі касцёла, это вельмі важна. Паважаныя, перагледзець, паглядзець, пачытаць заўсёды цікава. Вось нейкая, асабліва старэйшым часу троху есть дома, паглядзець там. Так, я разумею, што па телефоне пагаварыць тоже трэба, ці яшчэ што-нибудь, але тое рэлігійнае, што вельмі даступнае, это вельмі карыснае. Я хочу шчыра падзякаваць вам за вашыя ахвяраванні на патрэбы касцёла, патрэбы парафіі.
вось улічваючы таксама ўжо і сённяшні дзень, ну яшчэ не ведаю, але да ўчарашняга дня парафія крок за крокам сабралі где-то каля 45 000 рублёў на арган. Это вельмі важна, паважаныя, то есть гэта уже заплачана шмат і аддаецца крок за крокам. Вось мы аддаем тое, што павінны аддаць за гэтай справы, каб быў арган у нашай парафіі. Арган ужо падрыхтаваны, каб забраць, але што, слушайце, там цяпер давесці яго проблем. Ну, але нічого страшнага, я думаю, проблемы. У гэтым жыцці, як помніце, калі я першы дзень прыйшоў, сказаў, што няма праблемаў невырашальных. Толькі як у пекла пападзеш, ужо фініш, адтуль не выберэшся 100%. Але пакуль датуль, то ўсё можна зрабіць у гэтым жыцці. Калі чалавек рухаецца наперад, ідзе наперад, а калі стаіць, топчацца на месце, будзе нарыкаць на ўсё жыццё навокал і будзе таптацца на месце, да яшчэ і назад пойдзе. Вось, поэтому, калі мы бачым, што нас хваляць прошлое і гавораць: о, як было тады добра, успокойтесь, это значит, человек не хочет двигаться вперед. Поэтому мы двигаемся вперед. Прошлое не вернешь и вспомнениями жить не будешь. Треба глядеть на сегодня и наперед идти. Бо часами там в этом Фейсбуку все про мороженое говорить. Какое было смачное мороженое. Колени уже наядутся его. Так оно же было уже там давно. Уже, а не наесть, а не понюхать. Теперь уже новые выдают мороженое. Да. Я считаю, это, знаете, так. Это люди, которые держат людей, хотят откинуть узад или что-то назад. Это все как развитие стало. Ну, у часы это Римской империи было лепей, я думаю, можно туда вернуться, что ж мы не вернемся в Римскую империю, да, давайте. Ці Великое княство Литовское, ці ще куди там, Дякую щиро за ваші ахвяраванні, нехай Бог благословляє. Дякую. Так само ми потроху робимо там, де каплиця, де справи йдуть наперед з проєктуванням. Но мы закончили, закончили этот свод. Там внутри, помните, он был развален и завалился. Много робили, 3 месяца, але зробили гэты свод з цеглы, так як і быў старадаўні. За гэты час тоже удалося гэтыя каблі трошечки подразать. Может, там кто без света остался, где в столбцах, але не сказали, что там один кабель со светом был, остальные пустые были. Вось, поэтому заодно, видите, зрабілі справы гэтыя, тоже ідзе працы ідуць у чуды. Не так, як хацелася быстрей, але ідуць. Так само мы намалявалі образ Святой Тэрэсы Дзіцятка Езусу, закончыў маляваць мастак. 1 числа мы святкуем Святой Тэрэсы, гэты образ будзе прывезены к нам. Я дзякую тоже вось ружа святого Фабіяна, так само ахвяравала на другі образ святого Яна Павла II. Мы уже сюжет знайшлі, холст падрыхтавалі, і мастак уже пачаў, кінуўся до работы, знаете, там захвочванне, так, да, он одразу кинулся до работы, так, это одразу, видите, добро работает захвочванне, и поэтому и будзе гэты образ, будем робить. Я вось гэта, что мы зрабілі, поставіў, каб бачылі, что робіцца, то все говоришь, это вот такие, что робим, бо говорить много можно, але ж трэба показать, что зрабілі. Его все равно придется, калі образы будем ставить, его снимать трэба будзе, уставлять все трэба будзе. Там отдельные элементы еще с этого тоже доставлять, поэтому это все робим. Але так прыгажэй трохи выглядае. Вот, гэта што тычыць наших прац. 4 кастрычніка, паважаныя, адбудзецца ружанцовы кангрэс у Магілёве, як кожны год. Будзе вельмі добра, калі паехалі бы з нашай парафіі аніматары ўсіх ружанцовых колаў і таксама будучай ружы святого Яна Павла II, якая ёсць, і мы распачне сваю дзейнасць з дня ўспамін святого Яна Павла II 22
кастрычніка. Я прапаную наняць невялікі, есть такія мікрааўтобусы, я не знаю, насколько они там, на 16 чи 17 мест, і можа яшчэ хто хацеў бы паехаць. Паехаць все ж таки на гэты ружанцовы кангрэс, не толькі там зарысавацца, што мы там ёсць, вот так, ну, але паглядзець, забачыць, можа, калі ў Столбцах зробім гэты ружанцовы кангрэс, нам тут бліжэй будзе тады, нам это самы, ну, і всем даехаць до нас бліжэй. Те той Магілёў попробуй даехать, там вороны уже обратно летят туда далей, это конец свету, поэтому, уважаные, так, это самое. Ну, але трэба поехать, далекавато, можно взять, у нас есть человек, які охотно завязе, это зрана поехать, это суббота, вечером назад вернемся, то есть это не то, что там по поездам, чи по электричкам шастаць, ці по аўтобусам где-то, але на тым же самым там было бы вельмі карысна. То есть кіраўнікі ружанцовых колаў, альбо як не могуць кагосьці дэлегаваць з гэтага ружанцовага кола, каб паехаў, хто можа так захоча паехаць з іншых малітоўных групаў, але гэта вельмі такое цікавае мерапрыемства. Я вам абразкаў дам святого Фабіяна, вы там будете, яны будуць пра сваё, а вы пра Фабіяна, там это самое, пра сваё, там Матка Божа Ружанцова, я попрошу, можа не успеем нашай Маткі Божа Ружанцовай Стаўпецкай зрабіць абразкі, але я тоже запланаваў зрабіць абразкі і Фабіяна яшчэ, і Ружанцовай Маткі Божай Стаўпецкай, каб было такая у вас для кожнага кола свой алтарык, так называемый. Это было вельмі бы добра. Калі ласка, гэта вось такія асноўныя аб'явы, якія б я вам хацеў сказаць. Нехай Бог благословляе кожнага з нас. І прыміце Божае благословленне. Пан з вами. Нехай вас благословіць Бог усемагутны, Отец, Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Христа. Ты праслаўляеш жыццёвы шлях выбраных слугаў Тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшчаючы Слова Тваё і удзяляючы святыя сакраменты. Адары ласкай хвалы алтара слугу Твайго айца Фабіяна, заступніка Стаўпецкага, які сваёю апекаю дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста, Пана нашага. Аман. Моя, славяй, дни свят.
будзе праслаўлёны, найсвяцейшы сакрамент, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амінь. Няхай будзе праслаўлёны, найсвяцейшы сакрамент, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амінь. Няхай будзе праслаўлёны, найсвяцейшы сакрамент, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амінь.